Вітаю ўсіх. Сёння я хацеў бы распачаць новую рубрыку, можа быць, у сваім відэаблогу. Хацеў бы назваць яе «Раю». Я у ёй буду, адпаведна, раіць альбо не раіць некаторыя фільмы альбо кнігі, якія я за апошні час праглядзеў ці прачытаў. Паехалі. Пачну адразу з фаварыткі фільма, які зараз абмяркоўваюць больш за ўсё. Гэта стужка апавядае нам аб тых канфліктах пры двары каралеўны Ганны ў Великабрытаніі на пачатку 18 стагоддзя, аб тым, як розныя жанчыны змагаліся за права, адпаведна, быць ейнай фаварыткай. Адразу адзначу, што гэты фільм прастымулюе вас зайсці на Вікіпедыю, прачытаць пра супярэчнасці жыцця Абігейл Мэшэм, той самай фаварыткі з гэтага фільма, і ейнай апаненткі, герцагіня Марльбара, альбо Сары Дженнінгс, але хутка высветліцца, што іх рэальнае жыццё і біяграфія значна цікавейшая, альбо тая ж самая вайна за іспанскую спадчыну, якая вяла Великабрытанія, і яна таксама адлюстраваная ў гэтым фільме. Вось усё гэта значна цікавей нават чытаць на Вікіпедыі, чым гэта часам прадстаўлена ў фільме, чаму я зараз распавяду. Саміх гераінь у фільме выцягваюць толькі акторкі сваім майстэрствам, і іх вобразы, як на мой погляд, недастаткова раскрытыя, недастаткова тлумачацца. Праглядзеўшы трэйлер, вы адразу будзеце чакаць таго самага змагання, вельмі зацятага за статус фаварыткі, але яго як такога ў фільме няма. Там некалькі эпізодаў, раптам новая фаварытка дабіваецца свайго, старая паступова здае пазіцыі, спрабуе пісаць нейкія лісты, якія ў рэальнасці ейны прататып сапраўды пісаў. Герцагіня Марльбара пакінула вельмі немілыя адносна каралеўны Ганны водгукі, але гэтага ў стужцы таксама няма. Ну альбо вось у гэтай самай новай фаварыткі з'яўляецца каханне ўсяго жыцця, яна сапраўды знаходзіць свайго мужа, спадара Мэшэма, але гэтая лінія таксама недастаткова раскрываецца, і ў фільме яна толкам не адлюстраваная. Складваецца адчуванне, што такія моманты наогул знялі адмыслова менавіта дзеля гэтага эфекта ў кінатэатрах, калі дзяўчаты будуць глядзець і скажуць «so sweet». Адпаведна, гэты момант, а таксама адсутнасць вось гэтага самага змагання, можа быць, змагання розных характараў, розных сфармаваных асобаў, альбо наадварот, тое, што можна было паказаць у фільме, да, напрыклад, часта выпадковасць наогул фармавання гэтых самых фаварытак у манаршых асобаў. Усяго гэтага ў фільме, на жаль, толкам няма, на маю кропку гледжання. Пры гэтым у фільме ёсць моманты, на якіх сапраўды можна было пабудаваць вельмі цікавую гісторыю. Напрыклад, там ёсць момант з каралеўнай Ганнай, калі яна гуляецца з трусікамі. Я ведаю, зараз будзеце смяяцца, кролікі, калі хтосьці не зразумеў. Яна гуляецца з імі, і там тлумачыцца, што ў яе іх роўна 17, бо гэта ейны напамін аб тых 17 дзецях, з якімі здараліся альбо выкідкі, альбо яны паміралі ў яе ў маленстве. І вось гэта сапраўды цікавы момант, які можна было б неяк раскруціць, паказаць гэта праз супярэчнасці паміж знешнім вобразам вось гэтай нягеглай такой каралеўнай, капрызлівай, да, і ейнай унутранай асабістай драмай. Але гэта таксама толькі эпізод у фільме, і на ім акцэнт чамусьці не зрабілі, хаця маглі. Вось атрымліваецца, што матэрыялу хапала альбо каб зрабіць каласальную гістарычную драму, альбо каб рамантычнае кіно, альбо каб сапраўдную трагікамедыю. Але ў выніку атрымліваецца нешта сярэдняе паміж усім гэтым, і гэта пакідае такое супярэчлівае адчуванне. Гэта нейкае гратэскнае дзейства, часам у гістарычных інтэр'ерах, здобранае даволі вялікай колькасцю цынізма. Гэта і не біяграфічнае кіно, як я ўжо казаў. У фільме шмат адсябяціны, шмат плоскага гумару, шмат недакладнасцяў, пошлых момантаў, адмыслова так штучна ўведзеных у стужку. Тут шмат і адмысловага такога эпатажу, які, канешне, паўздзейнічае на непадрыхтаваную публіку, якая, можа быць, не так добра разбіраецца ў гісторыі 16, 17, 18 стагоддзяў. Ужо тады былі лесбіянкі, я бачыў, яна яе лізнула. Я ў стужцы гэта глядзеў у фільме. Пры гэтым у фільме, як я ўжо ўзгадваў, вельмі файна сыгралі самі акторы, акторкі, канешне ж, Эма Стоун цудоўна адыграла, хаця я б асабліва адзначыў Алівію Колман у ролі той самай каралеўны Ганны. Яна проста сыграла бліскуча. Яшчэ на пачатку я павёўся і сачыў за тым, як аператар спрабаваў гуляцца з шырокавугольнай камерай, калі некаторыя моманты з фільма здымаліся адмыслова на яе, але пазней я заўважыў, што нейкай структуры ў гэтым няма, і гэта так хутчэй для разнастайнасці было
дададзена. Таму, магчыма, мае спробы бачыць за вось гэтымі гоўпрошнымі назіраннямі за штодзённым жыццём на пачатку 18 стагоддзя былі нічым іншым, як проста сіндромам пошуку глыбіннага сэнсу. Некаторыя могуць сказаць: а вось мне фільм спадабаўся, і будуць мець рацыю, бо спадарства насамрэч гэта самае галоўнае. Адкуль тады столькі мінусаў, якія я адзначаю, і чаму я так чапляюся да гэтага фільма? Ну, па-першае, таму, што я апошнія гады гляджу шмат кіно і ўжо часам магу з чымсьці параўнаць. Па-другое, гэты фільм зняў Йоргас Лантэмас, які ўжо паспеў адзначыцца сваімі шыкоўнымі фільмамі «Лобстер» і «Забойства свяшчэннага аленя» за апошнія гады. Таму той неякасны недафарс, нават хутчэй фарш, які ён зняў, здзіўляе. Калі б гэта яшчэ зняў нехта сярэдняй рукі, то можна было б сказаць: ну, падумаеш. А тут, ну, імя рэжысёра проста абавязвала працаваць больш якасна. У мяне наогул адчуванне, што яму вельмі неабходныя былі грошы, таму ён збацаў такое папсовенькае кінцо, пасцябаўся над густамі публікі, але, канешне, прадукт у выніку атрымаўся, ну, соу-соу. Іншая прычына яшчэ ў тым, што фільм адразу намінавалі ў 10 катэгорыях на Оскар, і, канешне, гэта прыцягнула дадатковую увагу да гэтага фільма. І даводзіцца ўжо ўглядацца, за што, за што. Але калі вы хочаце мець сваё меркаванне, там, ды глядзіце гэтае кіно, яно ў гістарычных інтэр'ерах, яно досыць супярэчлівае, як я ўжо зараз паказаў. Паглядзіце, падзеліцеся потым водгукам. Ну, а я нарэшце ведаю ўжо, чым народ травіцца. Канешне, галоўнага Оскара я б яму не аддаў, але ў некаторых другасных намінацыях Оскара цалкам можна яму даць. А яшчэ я ўдзячны фільму за тое, што ён дапамог мне прывучыцца адрозніваць Эму Стоун ад Марго Робі. Другі фільм — гэта «Балада Бастера Скраггса». Гэта анталогія самых розных гісторый, баек, якія маглі б здарыцца, ў прынцыпе, на дзікім захадзе. Тут абыгрываюцца розныя наратывы, матывы, стэрэатыпы, як з класічных кніг альбо фільмаў на гэтую тэму, так і з сучасных падыходаў у творчасці. Напрыклад, канцоўка другой байкі, дзе здараецца такі рамантычны момант, галоўны герой глядзіць нейкай незнаёмай паненцы ў вочы, і вось ты думаеш, ну зараз будзе нейкая цікавая развязка, з'явіцца там, не ведаю, зорай вызваліць яго са смяротнай пасткі. Але, дарэчы, спачатку сам фільм задумваўся наогул як серыял, можа быць, гэта яму паспрыяла. З іншага боку, пасля прагляду застаецца адчуванне, што, ну, да, у прынцыпе, сапраўды такія гісторыі здараюцца і зараз, і тады яны маглі быць тым больш, і з некаторых з іх можна штосьці для сябе вычапіць, ёсць над чым, у прынцыпе, падумаць. Мне больш за ўсё спадабаліся 3 байкі з гэтага фільма. Гэта гісторыя пра вось гэтага самага небараку каўбоя, такога рабаўніка няўдалага. Гэта гісторыя пра актора і гісторыя пра вандроўку вялікую такую на дзікі захад. Некаторыя апісваюць гэты фільм як па-майстэрску зробленую такую бязглуздзіцу з боку братоў Коэн. З іншага боку, гэта падборка досыць жорсткіх, але разам з тым і цалкам рэальных, можна сказаць, гісторый, знятых на цудоўным фоне. Таму гэты фільм я вам, у прынцыпе, раю паглядзець, ён сапраўды варты таго. Трэці фільм — гэта «Браты Сістэрс». У арыгінале, у англамоўнай назве гэтага фільма, канешне, абыгрываецца яшчэ і матыў сёстраў, то бок атрымліваецца такія браты-сёстры. Гэта гісторыя таксама пра дзікі захад, пра 2 братоў-беззаконнікаў, якія ганяюцца за досыць інтэлігентнымі золаташукальнікамі. Што хочацца сказаць у абарону гэтага фільма? Першая — гэта досыць добрая ігра актораў. Асабліва вылучыўся Джон Сі Райлі, гэта сапраўды адна з ягоных такіх самых адметных роляў. Мне трошкі шкада Хоакіна Фенікса, таму што яму заўжды дастаюцца ролі нейкіх такіх фрыканутых, трохі крэйзі персанажаў, якіх нічога не атрымліваецца ў жыцці толкам, альбо ён грае нейкіх адмоўных персанажаў. Да? Гэта цягнецца ў нас яшчэ з «Гладыятара» і ягоным імператарам Камодам, ну і вось тут таксама такі персанаж. Але пры гэтым адыграў ён таксама досыць прыстойна. Фільм добры тым, што ён спрабуе трохі перайначыць вось гэтую традыцыю вэстэрнаў, як такіх вельмі маскулінных фільмаў пра такіх сапраўдных мача. Ён як бы паказвае нам, а што калі ў гангстараў і каўбояў сапраўды былі пачуцці? Што калі ў іх жыцці таксама было месца страхам, слабасцям, каханню, клопату і нават зубным шчоткам? У фільме спрабуюць паказаць, што вось нават такія мярзотнікі нібыта могуць змяняцца, але паказана гэта досыць хістка, ну і не надта пераканаўча. Мне здаецца, што вось гэтая спроба перайначыць вэстэрн магла атрымацца значна лепш, калі б
у стужцы рэжысёр спрабаваў яшчэ больш пагрузіцца ў такое нетыповае кіно, а не спрабаваў спадабацца абсалютова ўсім. Ну, напрыклад, я зусім не разумею, што ў фільме робіць Джейк Джилленхол. Ён там проста таму, што досыць прывабны і вядомы галівудскі актор. Хаця насамрэч і персанаж яго не надта значны, і акцёрскай ігры выдатнай не бачна. Маленькі спойлер, напрыканцы ўсяго фільма браты вернуцца нарэшце дадому, ну і нібыта скончыцца іх жыццё поўнае такіх прыгодаў і розных пакасцяў, хоць часам можа быць і нават забаўных. Але магчыма разам з гэтым наступае таксама і канец усё ж такі жанру і нават спробам яго перайначыць. Ну і фільм зацягнуты, 2 гадзіны, я лічу, гэта занадта шмат. Я наогул не люблю такія зацягнутыя стужкі і апошнім часам все больш заўважаю, што калі фільм больше за 2 гадзіны, то трэба прыкласці вельмі шмат высілкаў, мець сапраўднае майстэрства, каб ён атрымаўся цікавым і наогул вартым прагляду. 4-й фільм гэта расійскі празднік. Шмат хто адзначае досыць слабую акторскую ігру, нібыта яны не надта адрэпетавалі свае ролі, слабасці сцэнара таксама адзначаюць, залішнюю такую камернасць. Але мне падабаецца характарыстыка, што гэта не свята, але і не гора, таму я паспрабую трохі абараніць гэты фільм. Варта пачаць, што гэта досыць смелы крок быў здымаць такое кіно на тэму таго, як у блакадным Ленінградзе сям'я навуковага супрацоўніка, у якога ёсць спецпайкі, рыхтуецца да святкавання Новага года, і тут на іх галаву раптам звальваюцца розныя простыя людзі, у якіх сітуацыя у разы горшая ў жыцці праз блакаду. І ў харчаванні, і ў цэлым іх лёс больш няшчасны. І вось гэтае сутыкненне спрабавалі паказаць у фільме. Канешне, у сучаснай Расіі з ейным шалам проста, які адбываецца і ў Дзярждуме, і ў сістэме прапаганды на любое кіно, якое спрабуе хоць неяк нестандартна закрануць тэмы Вялікай Адчыннай вайны, адразу выклікае проста цэлую кампанію па тым, каб гэты фільм забаранілі. І таму гэта досыць смелы крок з боку рэжысёра Алексея Красоўскага, які вядомы, напрыклад, фільмам «Калектар» з Канстанцінам Хабенскім. Красоўскі паказаў нам, што стужка альбо кадры пра блакадны Ленінград могуць быць не толькі пра няшчасных людзей, якія замярзаюць на вуліцах, але таксама і пра тых, хто жыў у гэты час на спецпайках. Часам можа быць больш абгрунтаваны, як, напрыклад, героі гэтага фільма, яны былі навуковымі супрацоўнікамі. Часам неабгрунтаваны, як тая ж самая партыйная номенклатура, шмат хто з іх рабіў не надта шмат для вызвалення горада альбо для парадку, але карыстаўся шмат якімі выгодамі. Справа ў тым, што ўсё ж такі насамрэч гэта фільм пра розныя чалавечыя лёсы на фоне драматычных падзей, пра дзяржаву, якая дэкларуе, што яна нібыта створаная для ўсіх, але насамрэч нават у ёй назіраюцца вось такія супярэчлівыя сітуацыі. Наогул гэты фільм трэба разглядаць на фоне ўсяго таго кіно, якое зараз выходзіць ва ўсходняй Еўропе, асабліва ў Расіі. І гэта трохі яшчэ і вяртанне наогул да савецкіх традыцый, калі некаторыя думкі трэба хаваць як бы ў вуснах галоўных герояў, каб яны хоць неяк трапілі да шырокага кола гледачоў. Шмат якія рэчы, пра якія кажуць галоўныя героі, цалкам выглядаюць натуральнымі і маглі быць сказанымі тымі ж самымі людзьмі багатымі ў Расіі, которые як бы прывучыліся карміцца дзякуючы блізкасці да ўлады. Гэта маглі б казаць алігархі альбо іх жонкі. А з іншага боку некаторыя моманты выглядаюць як такая спроба дыялогу з боку простага народа, у которага вельмі файная логіка ўсё забраць і падзяліць. І як бы вось за гэтым супрацьстаяннем думак і ідэй досыць цікава назіраць. Легко рассуждать, когда на столе изобилие. А ты знаешь, откуда у нас такое изобилие? Потому что государство нас ценит. Оно заботится о нас. А за что вас любить? Что вы дали этому миру? Что вы умеете брать, это мы уже видели. Но что вы даете взамен? Мам, у нее погибли родители, как ты можешь? Мне жаль ее родителей. Конечно. Да, мне жаль твоих родителей. Всех несчастных людей на планете тоже жаль. Только на всех хлеба не хватит. Хватит, если делить поровну. Значит, не хватит чего-нибудь другого. Сахара или штанов. Или денег. Вот.
Графинчик передайте, пожалуйста. У астатнім для мяне гэты фільм яшчэ ўсё ж такі і стужка аб рэаліях вайны, аб тым, што сапраўды бывала і здаралася, бо пасля вайны ў нас склаўся цэлы культ яе, калі на першае месца выпячваўся гераізм. Наогул пануе думка, што вайна это нешта класнае, прынамсі складваецца такое ўражанне пасля бясконцых публікацый, фільмаў, гістэрыі, якая часам падымаецца у сродках масавай інфармацыі. У выніку складваецца ўражанне, што вайна гэта нешта крутое, што мы, зрэшты рэшт, можам паўтарыць. Па-ранейшаму захоўваецца вялікая колькасць табуяваных тэмаў, і блакада Ленінграда гэта адна з іх. Вельмі слаба даследваюцца альбо не заахвочваюцца даследаванні пазіцый розных бакоў, таго, што сапраўды адбывалася ў жыцці, як жаўнераў, так і простых людзей, якія матывы за іх учынкамі часта стаялі. І гэта не надта добрая з'ява. І вось у фільме ёсць шмат адсылак да вось гэткіх тэмаў, якія так шакуюць і абураюць адразу тых, хто прызвычаіўся да бясконца гламурнай, глянцавай такой вайны. Але што, не было спецпайкоў, некаторыя не шыкавалі нават у блакадным Ленінградзе, што жыццё партыйнай номенклатуры ва ўсе часы існавання Савецкага Саюзу не адрознівалася кардынальна ад жыцця простых людзей. Што на вайне ўсе як адзін былі героямі, а тых, каму даводзілася рабіць часам іншы выбар, былі бясконцавымі мерзотнікамі. Напрыклад, тыя, хто быў вымушаны ісці там мыць падлогі у будынку адміністрацыі. Што ў блакадным Ленінградзе людзі не былі вымушаныя часам забіваць нават уласных сваякоў, каб выжыць. Усё гэта было насамрэч і ўзгадваецца ў фільме нават праз гісторыі галоўных герояў. Таму гэты фільм, які, на мой погляд, можа быць, лепей глядзеўся як тэатральная пастаноўка, але тады б ён не трапіў да такіх шырокіх колаў гледачоў, ўсё ж такі варта праглядзець і мець пра яго сваё меркаванне. Таму раю. Але калі вы вырашылі праглядзець гэты фільм увечары пятніцы разам са сваёй дзяўчынай, то лепш выбраць нейкае іншае кіно. Напрыклад, «Зялёную кнігу». Пра яе зараз вельмі шмат хто кажа. Гэты фільм апавядае нам пра жыццё італьянца, які жыве ў ЗША, Тоні, па мянушцы Балбатун альбо Пустаслоў. Ён працаваў вышыбалай у адным клубе і у выніку быў пазбаўлены сваёй працы. Ён шукае новую і трапляе да Дона Шырлі, да вядомага піяніста, які якраз шукае сабе новага кіроўцу з трохі большым функцыяналам для адмысловага тура, які ён будзе рабіць па поўдні Злучаных Штатаў Амерыкі. Здавалася б, што тут дзіўнага? А справа ў тым, што ў фільме падзея адбываецца ў 1960-е гады, і тады ў Амерыцы яшчэ ніхто расавую сегрэгацыю як бы не адмяняў, таму тур можа выйсці з прыгодамі, са складанасцямі, і менавіта Тоні, хутчэй за ўсё, той кандыдат, які лепш за ўсё зможа выканаць гэтую ролю. А назву сваю фільм атрымаў таму, што з 1936 па 66 год выходзіў адмысловы даведнік штогод, у якім аўтамабілісты цёмнаскурыя маглі атрымаць нейкую інфармацыю, у якіх гатэлях альбо ў кавярнях ім будзе бяспечна харчавацца альбо жыць у розных гарадах, а ў якія лепш, адпаведна, і нават не спрабаваць заходзіць, бо будуць потым праблемы. Атрымліваецца такі фільм пра сяброўства двух абсалютова розных людзей, пра падарожжа, якія яны здзяйсняюць. Дзесьці мы гэта ўсё ўжо бачылі. Сапраўды. Пітер Фарэль, які зняў гэты фільм «Зялёную кнігу», ён жа раней праславіўся тым, што зняў фільм «Тупы і яшчэ тупейшы». Але гэты фільм не камедыя, і, канешне, ён значна больш складаны. Ён спрабуе змагацца з самымі рознымі стэрэатыпамі, з гамафобіяй і, канешне ж, расізмам. У фільме бліскуча сыграў Віга Мортэнсен, той самы чалавек, які вядомы нам як Арагорн з «Уладара пярсцёнкаў». Акрамя гэтага ён яшчэ піша вершы, валодае некалькімі мовамі і нават спрабуе сябе як музыка. Але адна справа граць розных крутышэй, як яму ўжо неаднаразова даводзілася рабіць у сваёй кінакар'еры, а іншая сыграць вось гэткага нязграбнага італьянца з вялізнай колькасцю прымхаў і забабонаў. Канешне, гэта і фільм пра перараджэнне герояў, прычым калі спачатку ты бачыш толькі Тоні з усімі ягонымі заганамі, ты потым заўважаеш таксама і вялізную колькасць праблемаў, якія мае і Дон Шырлі, але не ўсе з іх вынікаюць толькі праз колер ягонай скуры. Канешне, падобныя фільмы часам яшчэ называюць крауд-плізер, за тое, што яны спрабуюць спадабацца ўсім, але ён сапраўды якасна зняты. Некаторыя тэмы ўздымаюцца наўпрост, некаторыя абыгрываюцца вельмі таленавіта рэжысёрам, цудоўная акторская ігра, таму ён дакладна
варты прагляду, я яго раю. Яшчэ ў ім шмат досыць інтэлігентнага такога гумару. Самы галоўны мінус фільма для мяне гэта тое, што вось ад такога вялікага і досыць складанага, небяспечнага сапраўды падарожжа на поўдзень ЗША ў 60-е гады ты чакаеш таго моманту, што яны вось будуць все больш і больш паглыбляцца на поўдзень, і калі-небудзь замест там простых кпінаў, прыдзірак беласкурых пачнуцца рэальныя праблемы. Можа быць, падчас нейкага канцэрта у залю увойдуць куклус-кланаўцы, пачнецца нейкая разня, стральба і все такое. Канешне, у фільме ёсць драматычныя моманты, але вось няма такога галоўнага моманту, якім сябе праявяць галоўныя героі. Магчыма, праявіцца іх сяброўства, яно можа пройдзе нейкі тэст. Вось гэта хіба што нейкі галоўны мінус, які б я адзначыў, бо стужка такая таксама пад 2 гадзіны, яно ўсё цягнецца, ты чакаеш, што будзе нейкі такі галоўны момант, а яго ўсё няма і няма. І магчыма, гэта тлумачыцца тым, што ў аснову стужкі лягла сапраўдная гісторыя падобнага сяброўства і, магчыма, сапраўдны такі ваяж на поўдзень ЗША, і як бы рэжысёры пабаяліся занадта адступаць ад арыгінала. Таму Оскар за галоўны фільм года сапраўды цалкам заслужана можа атрымаць. Ну і, канешне, адзін з дэвізаў фільма, які праходзіць чырвонай ніткай увесь час, гэта тое, што перамагчы можна заўжды толькі годнасцю, а не гвалтам. Пра гэта варта памятаць і ў наш час. Ну і на астачу я пакінуў кнігу. Гэта маё асобае мнение, записки главного редактора «Эхо Москвы». Кніга Алексея Венедыктова, адпаведная, якая выйшла ў 18 годзе. Яна спадабаецца тым, хто цікавіцца жыццём ва ўсходняй Еўропе, сучаснай палітыкай, жыццём грамадства, пра якое галоўны рэдактар радыёстанцыі «Эхо Москвы» заўжды мае вось сваё асаблівае меркаванне. Ён досыць адукаваны чалавек, гісторык па адукацыі, ён любіць разбірацца у розных падзеях, у іх каранях. Ён спрабуе заўжды быць нейтральным і дакопвацца вось да праўды. Таксама яго вялізная колькасць кантактаў з тымі, хто і зараз вырашае справы вялікай палітыкі. Адпаведна, яго бывае шмат інсайду. У кнізе ёсць моманты, напрыклад, пра тое, як распадаўся Савецкі Саюз, і некаторыя міфы там нават абвяргаюцца. Ну, напрыклад, некаторыя ў нас прызвычаіліся лічыць, што ЗША разбурылі Савецкі Саюз. Хаця насамрэч, калі мы паглядзім, то той же самы Джордж Буш старэйшы, ён напярэдадні развалу, нават калі прыязджаў у савецкую Украіну і выступаў на вялізным мітынгу перад тымі людзьмі, які ўжо хацелі незалежнасці Украіны, а ён, наадварот, заклікаў іх як бы заставацца ў Савецкім Саюзе, і раскрываецца логіка, якая стаяла за такой пазіцыяй амерыканцаў, бо яны не хацелі таго, каб ядзерная зброя з адной дзяржавы раптам бы распалася на некалькі дзяржаў з рознымі яшчэ не надта ўсталяванымі палітычнымі рэжымамі, давялося потым гэта ўсё разграбаць. Распавядаецца таксама пра тых, хто мог бы быць альтэрнатывай Владзіміру Пуціну ў 99 годзе, да каго прыглядаўся Ельцын, якім Ельцын сам па сабе быў, якімі былі падзеі 95-го года, калі былі выбары ў Расіі, дзе ўдалося проста выцягнуць катастрафічны рэйтынг Ельцына з самага дна і прадухіліць вельмі рэальны на той момант прыход да ўлады Зюганавай камуністычнай партыі. Але разам з тым у кнігі ёсць недахопы, самы галоўны ў тым, што гэта проста кампіляцыя розных эфіраў, якія ў Венедыктава былі ў эфіры ягонай радыёстанцыі. Часам тое, што ён прамаўляе, аб'ядноўваецца ў нейкія раздзелы, тэмы, але нават там бачна, што над тэкстам слаба папрацавалі, ён слаба адрэдагаваны, таму магчымыя паўторы ў межах адной тэмы адных і тых жа думак некалькі разоў. Таму што ён прыгадваў нейкую ідэю ў розных эфірах, а яны ўсё проста разам скампілявалі. Я, канешне, чакаў, што гэта будзе кніга ўсё ж такі з нейкімі заўвагамі самога Алексея Венедыктава, а гэта проста такая кампіляцыя. Таму мне яе было часам не надта цікава чытаць яшчэ і таму, што я досыць рэгулярна слухаю некаторыя праграмы «Эхо Москвы», спрабую даведацца розныя кропкі гледжання на тое, што адбываецца, і я шмат чаго з гэтага ўжо чуў. Але калі вы так не робіце, але цікавіцеся гэтымі тэмамі, то адзін з самых галоўных плюсаў гэтай кнігі ў яе досыць нізкім кошце. На пераводзе на нашы грошы каштуе 10 каля 8 альбо 10 рублёў. Набыць яе можна на расійскім сервісе Озон. У іх цяпер ёсць дастаўка ў большасць гарадоў Беларусі, здаецца. Гэта не рэклама, калі што.
Таму вось у такім выпадку раю прачытаць. Ну а ў астатнім чакаю вашых заўваг, вашых рэцэнзій, вашых водгукаў на тыя стужкі, фільмы, пра якія я распавядаў, і кнігі. Пішыце таксама, што вы наогул думаеце пра вось гэткую такую рубрыку, ці хацелі б вы, каб я выказаўся пра нейкія іншыя фільмы. Карацей, пакідайце свае каментары, не забывайцеся падпісвацца. Да пабачэння.